З Євангелія паводле святого Марка. Калі яны прыйшлі ў месца, кое называлася Гецсеманія, Езус сказаў вучням сваім: «Сядьце тут, пакуль я памалюся». Ён узяў з сабой Петра, Якуба і Яна, і ахапіў яго страх і трывога, і сказаў ім: «Засмучана душа моя аж да смерці. Застаньцеся тут і чувайце». Адышоўшы крыху уперад, упаў на зямлю і маліўся, каб, калі магчыма, абмінула яго гэтая гадзіна. І казаў: «Абба, Ойча, ты ўсё можаш, адхілі ад мяне гэты келіх, але не чаго я хачу, а чаго ты». Калі вярнуўся і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: «Сымоне, спіш? Ты не мог чуваць адной гадзіны. Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе. Сапраўды дух ахвочы, але цела слабое». І зноў адышоўшы, маліўся тымі ж словамі. Вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы іх былі стомленыя. Яны не ведалі, што яму адказаць. І прыйшоў ён трэці раз і сказаў ім: «Усё яшчэ спіце, адпачываеце? Досыць. Настала гадзіна, вось выдаецца Сын чалавечы ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік». Можа, падчас медытацыі гэтай задумаемся, хто для нас Езус. Ці Пан усемагутны, Господ усемагутны, ці слуга усемагутны, як мы часамі любім гаварыць, называць яго братам ці як яшчэ. Але калі прыходзілі да Езуса тыя, хто патрабаваў, яны гаварылі: «Пане, верым. Пане, дапамажы». Як мы адносімся да Езуса? Хто ён для нас? Як мы да яго адносімся? Калі мы прыходзім да некага начальніка і гаворым яму, што ты можаш усё, выганя папросту нас са свайго кабінета і пойдзем. Ты павінен зрабіць мне гэта, ты павінен, ніхто не зробіць. І тут таксама нашы адносіны да Езуса. Хто ён для нас? Кім ёсць Езус?
Хай будет Бог прославленный, хай славится имя Его святое. Хай будет прославленный Иисус Христос, сохранный новый человек, сохранный. Хай будет возвеличено имя Христово. Хай будет прославлено Наисвятейшее Сердце Иисуса. Хай будет прославлено наидорогейшее Слово Иисуса. Хай будет возвеличен Иисус Христос, Наисвятейший Христос. Хай будет прославлен Дух Святый. Хай будет ушанована Наисвятейшая Панна Мария. Хай будет ушанована и святое беззаконное зачатие. Хай будет ушанована полная хвалы Евгению Святому. Хай будет ушанована имя Марии, Панны и Мать. Хай будет ушанованы святые Иосиф и Еврачный Грани. Хай ставится Богу своих конёк и узких. Аминь. Отцу и Сыну и